Матильда. Ворожбитка. Пайшла я недавно у лес по малину. Зайшла на самый пагорак замком, калі пачалася навальніца. Ліло як з луба. Я пастанавіла там заначаваць. Раптам блізу апоўначы чую жудаснае кугаканне. У вежы пабліскавала святло. Не адпрэчваю, мне было боязна. Там сядзела сава сіпуха і раскладала пасьянс. Ну, вы мяне і напалохалі. Я ўжо баялася, што вежу сарве. Чаго гэта вы не спіце? Я ўначы ніколі не сплю. Вы шалелі? Не ведаеце, што чуйнаваць уначы шкодна для здароўя? Памылка. Я цэлымі начамі назіраю за зорамі, бо я прафесійны астролаг. Дык вы што, працуеце варажбіткай? У нас, соваў, гэта спадчыннае. Прапрабабка маёй прабабулі была ў Афінах дарадчыцай багіні мудрасці. А мой дзядзька Пугач – галоўны празорца катастрофаў у тэлевізійных навінах. Ніхто не ўмее запужваць лепш за яго. А вы не маглі бы мне скласці гараскоп? Прынамсі, на наступны тыдзень. Натуральна. Яна распытала, дзе мяне высідзілі і калі я вылупілася з яйка. Калі ласка, вас чакае чароўны тыдзень. Панядзелак – ваш шчаслівы дзень. Шмат абяцальны пачатак. Спадарыня сава, вы мне напрарочылі шчасце, а не паспела я выйсці з дому, як мне на галаву ўпаў яблык. На гэта можна глядзець па-рознаму. Калі Ньютону на галаву ўпаў яблык, ён адкрыў закон прыцягнення. Дзякуй, шчыры. Я ж адкрыла толькі рот. Аўторак – дзень, прыдатны для падарожжаў. Я выехала ў паход на ровары. А ў другой палове дня спынілася выпіць ліманаду. Выходжу з рэстарацыі, а ровара ні знаку. Серада. Чакайце добрых навінаў. Гэта было запрашэнне на суботнюю вечарыну ад сям'і індыкаў. Я зараз жа гляджу гараскоп. У суботу вы пазнаёміцеся з важнай персонай. Я здабыла элегантнае паліто і яму пад колер капялюшык, каб уразіць спадара індыка і ягоных дам. Спадар індыка гледзеў мяне з ног да галавы, увесь збарвеў і закрычаў: «Прэч! Прэч!» Ён падбег да мяне, сарваў з мяне вопратку і выкінуў яе ў вакно. Толькі пазней я даведалася, што ў яго страшэнная алергія на чырвоны колер. Самага ранку я пабегла да савы. Вы прадказвалі мне фантастычны тыдзень, але гэта быў жах. Вам толькі і пудзілам у школьным кабінеце працаваць, разам з вашымі гараскопамі. І тут я прыдумала, як ёй адпомсціць.
Ледь не забылася. Сёння ўначы я прыснила нечуваную рэч. Іду я да вашай вежы. А яе болей няма. Каменя на камні не засталося. Гэта я вас папярэджваю на той выпадак, што гэты сон быў прарочы. Бывайце. Вядома, што вежа, якая стаіць ужо з часоў сярэднявечча, упасці не можа. Я ўжо радавалася. Хай сава сівуха яшчэ больш пасівее і асавее ад жаху, калі будзе пра гэта ўвесь час думаць. Праз пару дзён пайшла я зноў браць маліну. І ажно аслупянела. Вежа знікла. У роспачы я шукала, ці няма пад якім каменем беднай спадарыні савы. Если нигде под балвани не объявим худеру пані сову. Куга, спадарыня Матыльда, мушу вам падзякаваць. Вы ўратавалі мне жыццё. Я ніколі не стаўлюся да сноў легкадумна. Я тут жа выселілася з вежы. І ў тую ж ноч у яе трапіла маланка. У вас нечуваны талент празорцы. Мой вам паклон. Нішто сабе. Можа быць, гэта была толькі выпадковасць. А можа, у мяне і насамрэч дар празорцы, пра які я і сама не ведала. Пераклад Макс Шчур. Тэкст чытала Руся Шукюрова.